Што не так? Усё файна, я памру ў адзіноце. Ты ніколі не склееш нікога ў шортах з кішэнямі. Яны практычныя, гаманець ключы, бачыш? Я ця прашу. Піва, потым дзякуй скажаш. Чакай, рамантыка ці секс на раз? Вячэра на халяву. Боже, ты жахлівая. Дзякуй. Я буду стейк, але спачатку тартар з тунца. Слана б з'ела. Мая ЗП мінімалка ў забягалаўцы насупраць. Хочаш, пойдзем туды? Давай. Фух, файна. Думаў, месяц буду жыць без святла. Што? Нічога. Давай, не тамі. Як прайшло ўчора? Цудоўна. Ён напёк аладак. Аладкі? І калі ж ты іх ела? Толькі вечарам ці зранку таксама? І зранку. Мара Бейлор, а ты патрахушка. Джиммі, рада цябе бачыць. Привет, сестра, я выходжу замуж. Вайлет і я жэнімся. Вы здзекуецеся? Што? Я не сплю. Вяселляў занадта многа, я ляснуся. Сем вяселляў на год, будзе здорава. Скажы тост, каб людзі пасмяяліся, пасумавалі, а потым расчуліся, зноў пасумавалі, а потым пасялю іх надзею. Ладна. Як бы нам збэсціць гэтае вяселля? Па-моему, мы ўжо гэта робім. Раскажы пра сваю сям'ю, дзіцятка. Мама і тата развяліся. На нашым фамільным дрэве галінкі не пілуюць. Мы проста чакаем, калі яны самі ссохнуць і адваліцца. Я тут са сваім хлопцам і ягонай экс. Вунь яна. Кабзда. Яна спрабуе цябе адшмурыць, але я спыню яе сваім танцам. Ты правда не хочаш вады? Ты ж проста ўзюзю. Shhh!